Час rozważaniu nad mukою Pana будем rozważać об tym, что Pan Jezus wycierpiał od niesprawiedliwego presudu, aż do ukarnowania cierniem. Гэтыя rany i zniewagi ахвяруję Panu, prosячи супокою для нашej Ojczyny, zgody поміж народами, a dla nas samих прощення грехов, порятунку від земних нещастя, особливо від пожару, голоду, війни і зарази. Грешники, гляньте на Богу.
Молимся. Боже, Ty na świętejszym sakramencie покинул нам wspomnień swojej muki. Prosим Ciebie, da pomoże nam tak uszanować święte tajemnice Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali w sobie plon Twojego odkupienia, kiedy żyjesz i władar z Bogiem Ojcem jedności Ducha Świętego, Bóg prazusie wieki wieczny ja. Похвалений Ісус Христос, співаємо Господі ласка 44. Сегодня отдельный день, это опошний день наших реколлекций парафиальных.
Pragniemy prosić lepszego rozumienia Bożej miłosierności i duchownego uwaskraszenia z naszych słabości. Podczas mszy dorучаем dobrому Богу померлых Витольда, Альбину, Ядвигу, Янину и Евгения, просячи, как добрый Бог принял их до радости святых у небе. А как мы могли годно скласти на святейшую ахвяру, перепросим Бога за наши грехи. Споведаюся. Богу всемогутному і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анgelов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у Твоей любови, якою полюбив нас Твой Сын Иисус Христос, отдавший себе за нас на смерть крыжовую, який с Тобой живи и владарит в едности Духа Святого, Бог през все веки вечные. Читання книги пророка Езекіеля. Так каже пан Бог. Ось я відкрию могили ваші, і виведу вас, народ мой, з могилов ваших, і приведу вас у землю Ізраїля. І доведаєтеся, що я, пан ваш, коли відкрию могили ваші, і виведу вас, народе мой, з могилов ваших, і вдихну у вас дух мой, и учиню, что будете жить и спочивать на землі вашей, и доведаєтеся, что я, пан, сказав, і зробив гета, каже пан. Гета Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. У Пана милосердность и откупление. У Пана милосердность и откупление. З глибині я кричу Тебе, Пане, Пане, почуй мой голос. Нехай Твої уші почують голос моїх молитв. У Пана милосердность и откупление. Коли Ты, Пане, будешь зважать на беззаконні, хто ж витриває, Пане? Ангел Тебе пробачення, как боялися Тебе. У Пана милосердность и откупление. Сподяюся на Пана, сподяється душа моя на Його слова. Душа
святого апостола Павла до римлянам. Брати, тыя ж, хто поступає поводле тіла, Богу догодить не могуть. Вы ж не у теле, але у духу, коли толькі Дух Божий живе у вас. Коли что Духа Христового немає, то не належить Йому. Коли ж у вас Христос, то тіло мертвое за греху, а Дух має життя для справедливости. Коли ж Дух того, хто воскресив з мертвих Єзуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживите ваше смертне тіло Духом Своїм, який живе у вас. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тобі, Слово Божие. Хвала Тобі, Слово Божие. Я воскресіння і життя кажа нам, хто вірить в мене, не помре ніколи. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Иоанна. У той час был один хворый Лазар з Бетании, з вёскі Марыі і яе сястры Марты. Гэта была тая Марыя, якая намасціла Пана мірам і абцерла яму ногі сваімі валасамі. А Лазар, які хварэў, быў яе братам. Сёстры послали сказаць Езусу: «Пане, той, каго ты любіш, хворы». Пачуўшы гэта, Езус сказаў: «Гэтая хвароба не вядзе да смерці, але да славы Божай, каб Сын Чалавечы праславіўся праз яе». Езус жа любіў Марту, яе сястру і Лазара. Пачуўшы, што той хварэе, заставаўся 2 дні на тым месцы, дзе знаходзіўся. Пасля гэтага сказаў вучням: «Пойдзем зноў у Юдэю». Вучні ж сказалі яму: «Раббі, яшчэ нядаўна юдэі хацелі каменаваць цябе, а ты зноў вяртаешся туды». Езус адказаў: «Ці не 12 гадзін у дні? Калі хто ходзіць у дзень, не спатыкаецца, таму што бачыць святло гэтага свету. А калі хто ходзіць уначы, спатыкаецца, бо няма ў ім святла». Сказаў так і пасля гэтага гаворыць ім: «Наш прыяцель Лазар заснуў, але я іду абудзіць яго». Вучні яго сказалі: «Пане, калі заснуў, то выздаравее». Хоць Езус сказаў пра яго смерць, вучні думалі, што ён гаворыць пра звычайны сон. Тады Езус проста сказаў ім: «Лазар памёр. І я рады з-за вас, што мяне не было там, каб вы поверили. Але пойдзем да яго». Тады Тамаш, званы блізня, сказаў астатнім вучням: «Пойдзем і мы, каб памерці разам з Езусам». Прыйшоўшы, Езус даведаўся, што Лазар ужо 4 дні у магіле. Бетанія была блізка ад Єрусалема, каля 15 стадыяў, і шмат хто з юдэяў прыйшоў да Марты і Марыі, каб суцешыць іх у смутку па браце. Калі Марта пачула, што ідзе Езус, яна выйшла яму насустрач, а Марыя сядзела дома. Тады Марта сказала яму: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой. Але і цяпер ведаю, што аб чым бы ты не папрасіў Бога, Бог дасць табе». Езус сказаў ёй: «Уваскрэсне брат твой». Марта сказала яму: «Я ведаю, што уваскрэсне падчас уваскрасення ў апошні дзень». Езус сказаў ёй: «Я ў воскресенні і жыццё, хто верыць у мяне, калі нават і памрэ, будзе жыць. А кожны, хто верыць у мяне, не памрэ ніколі. Ці верыш у гэта?» Яна адказала яму: «Так, пане, я веру, што ты Месія, Сын Божы, які павінен быў прыйсці ў свет». Сказаўшы гэта, пайшла і паклікала сваю сястру Марыю, сказаўшы патаемна:
Настаўнік тут, ён кліча цябе. Калі яна пачула гэта, устала хутка і пайшла да яго. Езус яшчэ не ўвайшоў у вёску, але заставаўся на тым месцы, дзе яго сустрэла Марта. Юдэі, якія былі з ёю ў доме і суцяшалі яе, убачылі, што Марыя хутка ўстала і выйшла, і пайшлі за ёю, думаючы, што яна ідзе да магілы, каб там плакаць. Калі Марыя прыйшла туды, дзе быў Езус, і ўбачыла яго, яна ўпала да ног ягоных і сказала яму: «Пане, калі б ты быў тут, не памёр бы брат мой». Тады Езус, убачыўшы, што яна плача, і што плачуць юдэі, якія прыйшлі разам з ёю, сам глыбока ўзрушыўся і усхваляваўся, ды сказаў: «Дзе вы паклалі яго?» Адказалі яму: «Пане, ідзі і паглядзі». Езус заплакаў. Юдэі ж казалі: «Глядзі, як ён любіў яго». А некаторыя з іх сказалі: «Ці не мог ён, які адкрыў вочы сляпому, зрабіць, каб і гэты не памёр?» Езус жа ізноў глыбока ўзрушаны ідзе да магілы. Была ж гэта пячора, і камень ляжаў на ёй. Кажа Езус: «Адсуньце камень». Сястра памерлага Марта кажа яму: «Пане, ужо смярдзіць, бо 4-й дзень як памёр». Езус кажа ёй: «Ці не казаў я табе, што калі будзеш верыць, убачыш славу Божую?» Тады адсунулі камень. А Езус узняў вочы і сказаў: «Отча, дзякую табе, што ты пачуў мяне. Я ведаў, што ты заўсёды чуеш мяне, але сказаў дзеля натоўпу, які стаіць вакол, каб паверылі, што ты паслаў мяне». І сказаўшы гэта, крыкнуў моцным голасам: «Лазар, выйдзі вонкі». І выйшаў памерлы з нагамі і рукамі, абвязанымі палатном, а твар ягоны быў абвязаны хусткаю. Езус кажа ім: «Развяжыце яго і дазвольце яму хадзіць». Тады многія з юдэяў, якія прыйшлі да Марыі і бачылі, што ўчыніў Езус, паверылі ў яго. Гэта слова Пана. У гэтыя дні літургія Божага Слова нас накіроўвае да свята Пасхі. У 3-ю нядзелю Вялікага посту мы чулі пра тое, як Езус размаўляе з самаранкай і дае ёй вялікі дар, дар жывой вады, хоць яна прыйшла па ваду звычайную, дар жывой вады, жыцця з Богам. У папярэднюю нядзелю, 4-ю нядзелю Вялікага посту, Езус аздараўляе сляпога ад нараджэння, але апрача фізічнага зроку дае яму зрок духоўны, бачыць сваё сэрца. І сёння мы чуем, як Езус уваскрашае Лазара, памерлага чалавека, але найбольшы яго прадказанне найбольшага дару, які ён кажа у гэтай сітуацыі, пра які ён кажа в гэтай сітуацыі, гэта верыць і быць уваскрэшаным духоўна з нашых слабасцяў, з нашых грахоў пры нашым жыцці і ўрэшце рэшт быць з душой і целам разам з Богам заўсёды. Хоць мы ўсе маем калісьці фізічна памерці, Бог запрашае нас заставацца духоўна жывымі, пазбягаць граху, а калі яны здараюцца, гэтыя грахі, давярацца Божай любові, Божай міласэрнасці, каб Ён мог уваскрасіць нас пасля смерці. Бо Бог не дзейнічае насильна, не хоча нікога насильна збаўляць прымусова. Jesús кажа присутним при могилі Лазара: «Адкіньте камінь». І всім нам каже: «Адкіньте камінь самоупевненості, фанаберестості, розпачі, шукання щастя там, де Бога нема». Часами ми знаходимося в могилі самоупевненості, эгоїзму і спадзяёмся толькі на свае сілы, так насамрэч. Гэта найбольшыя грахі, у якіх дакараў Jesús сваіх слухачоў, фарысеяў, кніжнікаў, першасвятароў.
у думцы аб самазбаўленні, у думцы, што выконваючы рытуальныя прадпісанні, яны Бог ужо не мае ніякага выбору, як толькі іх збавіць. Езус іх дакарае, кажучы, што мытнікі, распусніцы, вялікія грэшнікі перад вамі ідуць у Божае валадарства. Бо яны, пазнаўшы свой грэх, таксама распазналі сваё бяссілле і змаглі даверыцца Богу. І мы просім таксама для нас такой інтуіцыі распазнаваць сваё бяссілле і давярацца Богу. Магчыма, некаторыя грахі вяртаюцца ў нашым жыцці, таму што мы яшчэ ёсць у нас многа гэтай ганарыстасці, пыхі, фанаберыстасці, і мы не можам Богу даверыцца, каб Ён у нашым жыцці дзейнічаў. У сакраменце споведзі, у сакраменце пакаяння Езус кліча: Іван, Вольга, Олег, выходзь са сваёй магілы сваіх грахоў. У гэты заклік можна падставіць сваё імя. Езус заўсёды нам кажа: выходзь з гэтай сваёй магілы, не заставайся там. Пры споведзі нам спадарожнічае пастанаўленне выправіцца. І часамі мы аслабляецца аслабне гэтае наше пастанаўленне з-за таго, што многія грахі паўтараюцца. Без пастанаўлення выправіцца грахі не будуць адпушчаны, бо інакш мы толькі называем свае грахі. Але нават калі грахі вяртаюцца, варта яшчэ раз прыбягаць да гэтага сакраменту Божай міласэрнасці, тапіць свае грахі у гэтай Божай любові, Божай міласэрнасці. Пастанаўленне выправіцца — гэта не толькі рашэнне нашай волі, гэта таксама і дзеянне, даручэнне сябе Божай ласцы. Пастанаўленне выправіцца пры Божай ласцы, так казаў святы Аўгустын. Ян Павел навучаў, што калі пры гэтым пастанаўленні выправіцца мы абапіраемся толькі на сваіх сілах, то як бы Богу кажам: ты нам не патрэбны. Калі папіраемся толькі на сваіх сілах. Таму пастанаўленне выправіцца — гэта рашэнне нашай волі і давер сябе сваёй будучыні Богу. У сітуацыях залежнасці, грахоўных прывязанасцяў, нейкіх кампульсіўных дзеянняў нам таксама патрэбная дапамога спецыялістаў. Хоць мы можам казаць тут пра абмежаванне суб'ектыўнай маральнай адказнасці, гэта не з'яўляецца вызваленнем адказнасці за ўсё нашае жыццё. Магчыма, мы пакуль не бачым нейкіх глыбокіх прычын сваіх грахоў. Нашыя грахі гавораць нам таксама пра тое, хто мы ёсць на самай справе. Часамі мы глядзім у сваё сэрца вельмі павярхоўна. Але пастанаўленне выправіцца мае датычыць выпраўлення ўсяго жыцця, а не толькі нейкай сферы, якую мы гатовыя даручыць Богу, а нейкую сферу ад Бога мы хаваем. І там святло яго дзеяння, святло яго любові не можа туды дастукацца. Магчыма, мы яшчэ не можам заўважыць свой нарцысізм, канцэнтрацыю на сваіх мінулых ранах, непрыняцце свайго жыцця. Не можам заўважыць недахоп сапраўднай, адэкватнай любові да сябе, свой спажывецкі стыль жыцця, шматлікія страхі, неахвота да маральнага ці духоўнага, неахвоту да маральнага ці духоўнага намагання. Заўважце увесь гэты кантэкст, які спадарожнічаў васкрасенню Лазара. Езус, ведаючы, што Лазар захварэў, пачакаў, пакуль ён памрэ, і толькі тады прыходзіць, каб яго ўваскрасіць. Ёсць гэты нейкі прамежак часу. І, можа быць, і ў нашых нейкіх жыццёвых сітуацыях будзе гэты прамежак часу, калі Езус прыходзіць, каб нас уваскрасіць з нейкіх нашых слабасцей. Езус быў адначасова і Богам, і чалавекам. Ён як чалавек мог цярпець на крыжы, адчуваць
і розныя псіхалагічныя станы. І ён таксама на крыжы перад смерцю пракрычаў: «Божа мой, чаму ты мяне пакінуў?» Было яго это адчуванне, што часамі у нас ёсць як бы Бог маўчыць. Мы крычым да яго, а ён маўчыць. Але ўрэшце-рэшт Езус крычыць яго, ну, можа не крычыць, але слова ягонае такое: «Рукі твае аддаю, дух мой». Нават заўважыўшы гэту сваю дасканаласць, усё адно з пакорай маем Богу давяраць сябе. Хоць споведь гэта можа быць для нас такім складаным намаганнем, бо трэба на святло вынесці сваё непрыгожае мінулае. Мы не прыходзім на споведь, каб пахваліцца. Ну, можа, хтосьці прыходзіць. Але звычайна гэтыя сакрамы служаць, каб мы расказалі пра свае слабасці, пра сваю грахоўную мінулае. Але давайце таксама прасіць у Бога, каб гэтае нашае намаганне, добра перажытае намаганне споведзі, намаганне, ўсё, што звязана са споведзю, прасіць у Бога, каб гэта прыносіла таксама нам радасць і спакой. У гэтым сучасным свеце, дзе мы часамі не даем рады з надмірнасцю сваіх эмоцый, надмірнасцю інфармацыі, з якой мы сутыкаемся, надмірнасцю перажыванняў, вопыту, здарэнняў з іншымі людзьмі, мы просім, каб споведь давала нам сапраўднае, шчырае такое духоўнае і маральнае жыццё, радасць і спакой, якую ніхто не можа нам даць. Прэзідэнт Злучаных Штатаў Джордж Буш старэйшы, перад тым, як быць прэзідэнтам, быў віцэ-прэзідэнтам гэтай краіны, і яму трэба было паехаць на пахаванне Брэжнева. І там мне, кажа, здарылася тое, што я ніколі не чакаў бачыць, і што мне падказала таксама, наколькі Бог магутны, наколькі ён дзейнічае вельмі цікавымі часамі спосабамі. Перад тым, як закрылі труну з целам гэтага памерлага кіраўніка савецкай краіны, яго жонка зрабіла знак крыжа над целам, над нябожчыкам. Кажа, гэта было мне такое сведчанне, як Бог можа часамі дзіўна дзейнічаць. І што для яго, напэўна, нічога немагчымага. Просім таксама і для нас, каб мы памяталі, што для Бога няма нічога немагчымага, калі мы прызнаем нашу бяссільнасць і пастанаўляем даверыцца яго ласцы. Амен. Прызнаем нашу веру ў адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего башенного и небашенного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца народженного, прежде всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и его владарству не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь.
Праз Христа, посредника нового и вечного заповета, узнесем до Отца Небесного наши просьбы. Молимся за святый костел, каб ён обвящал перемогу Христа над смертью. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за пригнеченные народы, как Бог одаруй их лаской, свободой и супокою. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за великопостных реколлекционистов, как Дух Святый подтримливал их своим светлом. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за тых, кто оплакивает смерть близких, как яны памятали, что Христос есть воскресением и життем. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. молимся за нас самих, как мы духовно подрихтовались до святкования пасхальной таємницы. Тебе просим, Выслухай нас, Пане. Доручаем доброму Богу наших померлых, померлого Витольда, Альбину, Ядвигу, Янину и Евгения, просячи, как добрый Бог был до их милосердный и дозволил им бачить свое обличие в небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, прими просьбы Твоего народа и дары нас своей лаской. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Спев номер 197. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу окляру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Выслухай нас, Усемогутный Боже, и силу этой окляры чести Твоих верных, яких привел до познания христианской веры, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Заправды годна гэта и справядлива, слушна и избавенна, как мы заўсёды и всюды Табе складали подяку. Пане святый Ойча, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. Ён, як сапраўдны чалавек, оплакаў свайго сябра Лазара. А як Бог і валадар жыцця, уваскрасіў яго з магілы. Ён выяўляе міласэрнасць да ўсіх людзей і праз велікодныя сакраменты вядзе нас да новага жыцця. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Твоим обличием. Просим, кабы наши голосы долучились до их,
разом з ними ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повнина хвали Твоєї, Осанна на вишинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вишинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцю Духа Святого Ты ўсё оживляешь і освячаешь, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцю Духа Твоего в гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены ўзяў хлеб, і падзяку Табе складаючы благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Пане, вспоминаючи збавче руку Твоего Сына, так само Его цудовного воскресення у небаўшэсце, і чакаючи Його другого прийстя, з падзякою складаем Табе гэтую живую святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего касцёла і прыні яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целом і крывёй Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учиніць нас вечным даром для Цябе, каб мы смогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоімі, найперш Найсвяцейшай Девой Богородицей Марии, со святым Юзефом, яе обранником, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Яном и усими святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Цябе, Пане, нехай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Твоим папам нашим Львом, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Твоих, наших памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету, милостиво прыми ў валадарства Твоё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Твоёй хвале, праз Христа нашага Пана, праз якога дорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і в Христе,
Тобі, Боже Ойче, всемогутний, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, през усе веки вечные. Памятуючи славенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебя, Пане, избав нас от всякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и закованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкав исходно с Твоей воли дарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И радайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Кожний, хто живе і вірить у мене, не помре навіки, каже Пан.
Тело Христа. Тело Христа. Тело Христа. Молимся. Просим Тебя, всемогутный Боже, как мы завсёды были живыми членами Христа, тело и кровь якого приймаєм, які живі і владають на віки вічні. Пресвятая ласка, еще послухайте душпасторские об'яви на 5-ту неділю Великого посту. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякую за супольну молитву, за складене ахвяровання, за всілякую оказану допомогу і служення, так само за ахвяровання, складене на справу будови нашого костьола. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потребними ласками. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла ў сераду 25 сакавіка урачыстасць звеставання Пана. Урачыстасць гэта не з'яўляецца абавязковай, вернікі не маюць абавязку удзелу ў святой імшы, а таксама абавязку устрымання ад выканання неабавязковай працы, аднак з пабожнасці, думаю, кожны з нас хай адчувае гэту патрэбу сустрэцца з Господам і так само перажыць гэту урачыстасць. Святыя імшы у нашай тут парафіі о 7, 12 і 19 гадзіне. У гэты дзень ва ўсіх касцёлах Беларусі адбудзецца акцыя «Духоўнае усынаўленне», накіраваная на абарону зачатага жыцця, якое знаходзіцца пад пагрозай знішчэння. Запрашаем таксама далучыцца да гэтай малітвы і запісацца ў спецыяльную кнігу, якая знаходзіцца на століку ў канцы капліцы. Набліжаецца час велікодных святаў, і наступная нядзеля гэта пальмовая нядзеля, якой распачынаем вялікі тыдзень. У дзень успаміну ўваходу Хрыста ў Іерусалем, і мы прыходзім у святыню з галінкамі веры. Асвячэнне веры адбудзецца на кожнай святой імшы.
Наші парафіяни рихтують пригожі верби, і набити їх можна буде перед каплицею непосредньо перед святою мшою. У пальмову неділю захочу вас набивати верби менавіта у парафії, як таким чином підтримати справу будови нашого костьола. У нашій каплиці у час Великого посту відбуваються покутне набожество, на яке всіх вас щиро запрошуємо. Крижовий шлях у п'ятницю 11:30 і 19:30. Крижовий шлях для дітей у суботу о 13 годині. Пісні жальби в неділю перед Святою Мшою у 8:45 і 11:45. Подчас посту у п'ятницю Святая Мша о 7:00, 12:00, 19:00 годині. На гэтым тыдні у пятніцу 27 сакавіка запрашаем братства святого Михайла Архангела, а ў суботу літургічную службу алтара падрыхтаваць і прачытаць разважанні падчас набажэнства крыжовага шляху. Час Великого посту захочу ўсіх паклапаціцца пра сваіх блізкіх хворых і, калі будзе такая патрэба, запрасіць святара сакраментамі у дом хворага. Кожны аўторак у капліцы адбываецца набажэнства праз заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на скалковую святую мшу можна самастойна запісаць у шытку, а ў кожную сераду запрашаем на малітву да святого Юзефа, асабліва за нашых ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. У суботу 28 сакавіка ў 11 гадзіне запрашаем на суботнік перад велікоднымі святамі. Трэба прыбраць тут не толькі капліцу, але і вакол тэрыторыі, таму кожныя рукі будуць патрэбныя, запрашаем. У пальмовую недзелю з 9 до 19 гадзіны запрашаем на велікодны кірмаш, ужо традыцыйны тут у нашай парафіі, які пройдзе каля нашай капліцы. Тут вы зможаце набыць упрыгожаныя вербачкі, а таксама вас чакаюць падарункі для родных і блізкіх, розныя сертыфікаты, смачная выпечка і суп святого Францішка. Усе ахвяраванні, якія будуць складзены падчас кірмашу, прызначаюцца на патрэбу будовы нашага касцёла. Можна складаць ахвяраванні на кветкі да гробу Пана. А ўсім юбілятам, імяніннікам надыходзячага тыдні складаем найлепшыя пажаданні здароўя, супакою ў вашых сэрцах і вашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласкаў і апекі Панны Марыі. Напрыканцы сённяшняй літургіі хочам таксама парафіі падзякаваць нашаму айцу-рэфлекцыяністу. Уважаемый отец Кирилл, от нашей парафиальной супольности сегодня дякуем за эти реколлекции, которые мы пережили разом с вами, за то, что мы хотя бы этих 3 дней больше глубее вошли в понимание такого сакраменту сакраменту споведи. Вот. Такой, какая она повинна быть соправдной, полной, короткой, простой и вести нас до соправдной радости и супокою. Дякую вам за это и за подяки просим принять от нас подарунок. Дякую, Księdzu Кирилу, за эту послугу і слово, і послугу конфесіоналів, ну і за той час, який супольно разом ми так само пережили. Просим Боже благослови. Я так само дзякую за магчымасць быць з вами, за гэтыя прожитыя дні. Спадзяюся, што ёсць прыём духоўны. Ксяндзу Олегу за так, што так смачна карміў мяне. Падзякаваць за гэта. Ужо віншую цяпер з гэтымі надыходзячымі святамі, няхай яны будуць радаснымі і спакойнымі для вас. Пан з вамі! Нехай вас благословить и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокой Христа. Дякуем Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас Богу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь з нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас.
Прекрасно.